Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Дзявочы вянок міру. Рэспубліканскі конкурс маладзёжных сацыяльных праектаў Беларускага саюза жанчын прайшоў у Маладзечне. Канцэрты, сустрэчы і майстар-класы. У мінулыя выхадныя на кургане славы адбыўся апошні этап выставачных мерапрыемстваў. З фантазіяй і душой саламяныя фігуры пачалі упрыгожваць сжатыя палі сталічнага рэгіёна. Дзявочы вянок міру. Рэспубліканскі конкурс маладзёжных сацыяльных праектаў Беларускага саюза жанчын прайшоў у Маладзечне. Каманды прадставілі свае напрацоўкі, якія абаранялі перад прадстаўнікамі строгага журы. Удзельнікаў мерапрыемства цёпла і гасцінна сустрэлі на маладзечанскай зямлі. Каля мемарыяльнага комплексу ў гонар воінаў-вызваліцеляў Маладзечна адбыўся мітынг, каб аддаць даніну павагі тым, хто падарыў усім нам мірнае неба над галавой. Да вечнага агню ля падножжа абеліска ляглі кветкі як сімвал памяці і падзякі героям. Асноўнае мерапрыемства конкурсу – гэта абарона праектаў. Як расказалі арганізатары, сёлета свае ідэі прадставіла рэкордная колькасць каманд – 16. Тэму працягне наш корэспандэнт. Сярод удзельніц конкурсу банкіры і медыкі, выратавальнікі, педагогі, інжынеры і аграрыі. Але ўсіх аб'ядноўвае адно – зрабіць свет вакол нас лепшым. Вектар іх энергіі ахоплівае самыя розныя аспекты жыцця. Паколькі аўтары і праваднікі сваіх ідэй – гэта дзявочая аўдыторыя, то напрацоўкі носяць у асноўным сацыяльны накірунак. На прадстаўленне свайго праекта кожнай 16 каманд выдзялялася да 10 хвілін, і удзельніцы не абмяжоўваліся адной толькі відэапрэзентацыяй і сціслым дакладам. Яны паказвалі і расказвалі, як той ці іншы праект ужо рэалізуецца ў рэгіёне, а тэмы самыя розныя. Сацыялізацыя дзяцей з асаблівасцямі развіцця праз музыку, выраб гербаў рэгіёнаў з саломкі, адраджэнне ручнога ткацтва і выцінанкі, выпечка пірагоў па даўніх рэцэптах, а яшчэ адкрыццё школы маладога палітыка для ініцыятыўных дзяўчат і маладых жанчын, стварэнне інфармацыйнага буклета пра тых прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва, якія сталі гордасцю таго ці іншага рэгіёна ў розныя эпохі, таксама онлайн-платформы. Наш проект «Капля света» направлен на популяризацию донорства среди молодежи. Каждый день в нашей стране умирают около 320 человек, а в мире около 165 миллионов людей. Один донор спасает 3 человеческих жизни. Всего лишь 450 миллилитров крови спасет чью-то жизнь. Главная идея нашего проекта – объединение молодежи ради спасения жизни. Создание нового социального тренда. Мы хотим предложить такое интересное решение, эффективное, на наш взгляд, сближение власти и общества. То есть мы хотим создать на нашем городском сайте либо раздел, либо это будет открытый портал, где каждый желающий житель сможет предложить свой социально значимый проект. Это может быть все что угодно. Озеленение, социальный проект, благоустройство, культура, досуг, экология. Все, что интересует наших талантливых новополочан, он размещает это через простую форму на сайте. Жители заходят, голосуют, и все это автоматом попадает в народный креатив нашей власти для реализации дальнейшей возможности реализации. Он будет прозрачный, легитимный, он будет очень доступный. Самая главная цель нашего проекта – это в игровой форме дать понять нашей молодежи, что самое главное – это знать свою историю, и историю олимпизма в том числе. И наш проект заключается, что мы в доступном игровом виде это будет представлять. Адны праекты патрабуюць пэўных грашовых укладанняў, іншыя больш арыентаваны на грамадскую і валанцёрскую ініцыятыву. Члены журы ацэньвалі арыгінальнасць, сацыяльную значнасць і новы падыход у вырашэнні таго ці іншага пытання. Некаторыя з праектаў могуць часам атрымаць статус рэспубліканскіх, і ад гэтага таксама выйграюць усе. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ. Закрыццё конкурсу сацыяльных праектаў атрымалася таксама яркім і маштабным і не абмежавалася толькі падвядзеннем вынікаў і ўручэннем дыпломаў. Аб усім больш падрабязна ў рэпартажы нашага корэспандэнта.
Атмасфера ў вялікай зале палаца культуры была сапраўды вельмі светлая ад усмешак і жаночай прыгажосці. На пачатку усе каманды прадставілі свае вянкі, дзе кожны элемент – гэта своеасаблівы сімвал нацыянальных традыцый, шчодрасці беларускай зямлі і памяці пра мінулае. Наш венок называется «Божий гай». Он весь натуральный, на натуральной основе, которая представляет собой мох. Это мудрость, щедрость нашего леса, его основа. Также на всем венке вы можете видеть все, что мы можем найти в лесу. Грибы, камыши, разные ягоды. Цвет, соответственно, тоже зеленый, красный, все, что на флаге нашей любимой республики Беларусь. Это богатство нашего леса и богатство нашей страны. А затым сцэна была аддадзена артыстам. Прадстаўнікі ўсіх дэлегацый прывезлі з сабой не толькі праекты, але і канцэртныя нумары. Гучалі вершы і песні. Адну з іх прысвяцілі Беларускаму саюзу жанчын. Дызайнеры дэманстравалі калекцыі адзення, медыкі падрыхтавалі творчую кампазіцыю на тэму донарства, не забылі і пра такія жанры, як флэшмоб і міні-сцэнкі. А самы хвалюючы момант – узнагароджанне пераможцаў і прызёраў. Старшыня маладзечанскага райвыканкама Павел Губко, ён жа і член журы конкурсу, признался, что вызначить лепших было справой непростой. Все абсолютно условно. Каждый проект заслуживает победы и заслуживает реализации. Поэтому огромное спасибо всем участникам. И я хочу пожелать, чтобы все ваши проекты в вашей жизни всегда реализовывались. Спасибо вам. Сваю хвіліну славы атрымалі ўсе ўдзельнікі. Былі вызначаны таксама пераможцы і ў асобных намінацыях. Дыплом 3-й ступені 3000 рублёў атрымала аб'яднаная арганізацыя Беларускага саюза жанчын канцэрна «Белнафтахім». Каманда прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва Беларусбанка стала другой, а перамогу святкавала дэлегацыя мінскай гарадской арганізацыі БСЖ. Удзельніцы павезлі ў сталіцу дыплом і грашовы прыз у суме 5000 рублёў на рэалізацыю свайго праекта «Сімфонія сэрца». К сожалению, сегодня есть дети, которые мечтают играть на музыкальных инструментах, но не могут. Не потому, что не способны, а потому, что рядом нет инструмента, нет педагога, нет возможности заниматься. Так и родился наш проект «Симфония сердца». Он помогает детям и молодым людям с особенностями психофизического развития раскрыть свои таланты через творчество. А проект уже реализуется на базе Центра дополнительного образования детей и молодежи «Ветрось» города Минска, представительницы молодежного крыла Минской городской организации «Общественное объединение Белорусский союз женщин» проводят индивидуальные уроки, мастер-классы, организуют встречи с профессиональными музыкантами, творческие выступления. Мы хотим, чтобы этот проект стал масштабнее, чтобы он был шире, чтобы учреждения образования, которые реализуют этот проект, с помощью благотворительных творческих вечеров могли собранные средства направить на укрепление материально-технической базы. Пасля падвядзення вынікаў удзельнікі адправіліся ў гарадскі парк перамогі. Па традыцыі дэлегацыі спусцілі на ваду вянкі. Настрой у моладзі прыўзняты, таму што ўсе праекты з часам будуць рэалізаваны. У нас победителем часто становилась «Минская правда», молодежное крыло Минской области, в лице газеты «Минская правда». Игры их, такая белорусская монополия, которые уже продаются и в торговых центрах, и стали хорошим призом, хорошим подарком. Проект девушек МВД и Минской городской организации по борьбе с наркотиком «Стоп наркосбыт», который тоже реализуется сейчас во всех регионах и тоже имеет уже свою историю. Таких примеров, каждый проект, который стал победителем, он реализован сегодня. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. У мінулыя выхадныя на кургане славы адбыўся апошні этап выставачных мерапрыемстваў. У суботу свае экспазіцыі і праграмы прадстаўлялі ў тым ліку і рэгіянальныя сродкі масавай інфармацыі сталічнага рэгіёна. Супрацоўнікі рэдакцыі МКТБ распавядалі гасцям пра спецыфіку работы тэлежурналістаў і аператараў, паказвалі некаторыя ўзоры ўласнага кантэнту, якія прызнаваліся лепшымі на розных творчых конкурсах. Таксама калегі з розных гарадоў маглі абмеркаваць паміж сабой надзённыя пытанні, падзяліцца напрацоўкамі, вопытам і свежымі ідэямі. Чарговы сезон летніх выставак з канцэртнымі выступленнямі, кірмашамі і майстар-класамі распачнецца ўжо ў наступным годзе у першым месяцы лета. Саламяныя фігуры ўжо пачалі ўпрыгожваць палі Мінскай вобласці. У кожнай гаспадарцы да дызайну падыходзяць з фантазіяй і з душой. У гэты панядзелак, 17 жніўня, стартаваў прыём заявак на штогадовы агляд-конкурс. Ён будзе доўжыцца да 1 верасня, а пераможцаў камісія вызначыць не пазней за 10 верасня.
Аддаць свой голас за ўпадабаную саламяную кампазіцыю змогуць і ўсе жадаючыя. Інтэрнэт-галасаванне пройдзе з 10 па 17 верасня. Пераможцы атрымаюць узнагароды, дыпломы і прэміі. Іх сума ў залежнасці ад занятага месца складзе 70, 60 і 50 базавых велічынь. Для пераможцы онлайн-галасавання ў якасці падарунка таксама прадугледжана грашовая ўзнагарода – 50 базавых. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Instagram, Threads, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.